Гэтыя кадры з выбухам памятаюць многія. Мільёны праглядаў у сацыяльных сетках і боль ад кожнай секунды. Жудасны канец красавіка 1986-го перавярнуў жыццё на да і пасля. Когда случилась авария, я 26 числа апреля была в штабе армии на узле связи. Я телефонистом была. Мне выдали командировочное предписание. С Бобруйска мы вылетели втроем, 3 девчонки молодые. Связь была для высшего командного состава. Мы до конца ничего не понимали, не осознавали, потому что мы были молоды, мы выполняли свою работу. Но единственное было, конечно, состояние, очень была ранняя весна, очень было жарко. И, конечно, было состояние непонятное для нас. Казалось, что мы все это списывали, девчонки, между собой, что эта жара дает какие-то именно такое по состоянию здоровья. Авария на Чорнобыльской атомной электростанции изменила жыцці не толькі людзей, але і ўсёй Гомельшчыны. Брагінскі, Нараўлянскі, Хойніцкі раёны ў спісе найбольш забруджаных. Пасыпаць галаву попелам не маглі, да і не было калі, а таму ў хуткім часе сталі выпрацоўваць стратэгію, як папярэдзіць вынас радыёнуклідаў за межы гэтых тэрыторый. Праз некалькі гадоў пасля страшнага красавіка быў створаны Палескі радыяцыйны экалагічны запаведнік. Прайшло 39 гадоў, як на гэтых тэрыторыях замест звыклых жылых дамоў з'явіліся дрэвы і кустарнікі. У вёсцы Бабчин Хойніцкага раёна да аварыі на Чорнобыльскай атамнай электрастанцыі пражывала каля 700 чалавек, а гэта 194 сям'і, якім прыйшлося пакінуць свае дамы. Зараз гэтая тэрыторыя поле для навуковых даследаванняў. Самае галоўнае – маніторынг лясныя экасістэмы, сапраўдная губка, якая ўвабрала ў сябе немалую колькасць радыёнуклідаў. Але каб жыць з гэтым і адсочваць дынаміку, навукоўцы з 1986-го непрерыўна сочаць за паказчыкамі. В данном моменте, на данном пикете показывает 0,9 микрозиверта в час. Это, если так посчитать, 4,5 раза превышает уже нормативный допустимый уровень Республики Беларусь. Тым не менш, час ідзе і разам з ім аднаўляецца зямля. Так, да прыкладу, цэзію-137, як і стронцыю, уверяют спецыялісты, стало ўжо на парадак менш. Прайшоў один перыяд паўраспада. По нашим данным, очищение древесины, коры идет, даже и почвы идет чуть быстрее, нежели период полураспада. Да, период распада является основным время очистки, но есть и другие биологические механизмы, за счет чего происходит более быстрое очищение той же самой древесины. Племянная конеферма на лоне прыроды. Адсюль да Чорнобыльскай атамнай электрастанцыі каля 35 кіламетраў, але без спецыяльнага пропуска папасці сюды нельга. Жыць тут забаронена, але дзякуючы карпатлівай працы вялікай колькасцю людзей і унікальным даследаванням гэтую тэрыторыю літаральна адваёўваюць у радыяцыі. Так, эксперымент па развядзенні племянных коней аказаўся настолькі плённым, што сёння за імі сюды з'язджаюцца са ўсёй краіны. Разведением коневодства занимаемся с 1996 года. Было изначально куплено 60 голов, преимущественно русской тяжеловозной породы. Потом принято было решение заниматься непосредственно данной породой. В 2006 году ферме присвоено статус племенной по разведению данной породы. На сегодняшний день имеем 450 голов. Находятся лошади на 3 участках, на Хойницком, Брагинском и Нараўлянском. За прошлый год реализовано 85 голов. Проблем с реализацией нету. В основном покупают индивидуальные предприниматели, фермерские хозяйства, частники. Проблем нету. Есть спрос. І вось ён доказ, што тут навука не дзеля навукі. Яна мае практычны эфект і дапамагае людзям жыць як усе. Так, Палескі запаведнік тэрыторыя асаблівая, але не забытая. На забруджаных радыёнуклідамі землях знаходзіцца звыш 90 адселеных пунктаў, каля 40 з якіх прыходзіцца на Брагінскі участак. Для кожнага асаблівага кавалка зямлі знаходзяць час, пільная ўвага брацкім магілам і помнікам салдатам, якія змагаліся за перамогу ў гады Вялікай Айчыннай. І такі падыход яшчэ раз даказвае, што закінутыя і забытыя землі – гэта не пра беларусаў. На территории Брагинского участка заповедника находится 19 памятников. На
постоянной основе идет уход за ими. Они закреплены за каждым лесничеством, на которой территории находятся эти памятники. Идут лакокрасочные работы, обкоска, ремонты. Я могу сказать, что к 1 мая все памятники будут в хорошем, отличном состоянии. 39 гадоў мінула, а разам з тым змяніліся і акцэнты, накіраваныя на развіццё пацярпелых тэрыторый. Сёння тут вырабляюць шырокі спектр прадукцыі, ад мёда да нарыхтоўкі лесу. На гэта ёсць попыт сярод насельніцтва. Гомельская вобласць у сучасных рэаліях стала сапраўды рэгіёнам-экспертам, які мае вопыт пераадолення наступстваў маштабнай тэхнагеннай катастрофы. Тацяна Піменёнкава, Александр Чарнышевіч, тэлерадыёкампанія «Гомель».